До 65-годдзя Великой Перамоги ў Дзяржынскім раёне з'явіцца сапраўдная партызанская вёска. Недалёка ад Станькава да самых дробных дэталяў аднаўляецца ваенны лагер. Зямлянкі, салдацкая лазня і баявыя гарматы нібы і не былі крануты з часоў Вялікай Айчыннай. Наш корэспандэнт Ілона Красуцкая аб гістарычнай і культурнай каштоўнасці аб'екта. Менавіта пры такім надвор'і ў гады Вялікай Айчыннай вайны ў Станькава праходзілі жорсткія баі. Зараз агратурыстычны цэнтр, які ўключае адноўлены партызанскі лагер, размешчаны на тэрыторыі агракамбіната Дзяржынскі. У комплексе ёсць партызанскія землянкі, некалькі танкаў і баявыя гарматы запаснікаў музея гісторыі Вялікай Айчыннай вайны. Партызанскі лагер аднаўляўся не па чутках, а дзякуючы ўспамінам саміх партызан. Гістарычны помнік ужо наведала шмат дэлегацый з Расіі і краін СНД. Высокую ацэнку турыстычнаму объекту дала и сама графиня Уэльская. В годы войны отряд не только там, так сказать, воевал, но еще была жизнь отряда. То есть здесь был семейный лагерь. То есть и дети были, и жены бойцов партизанского отряда. Объект узвели за 2 годы и потратили 280 миллионов белорусских рублей. Каб узнавить атмосферу того часу, у лагеря побудовали сапраўдную солдатскую лазню, гостевую альтанку и партизанские землянки. Никаких размерностей, только нары и матрацы, набитые соломой. Здесь, как вы видите, находятся партизанские землянки, командир отряда, штабные землянки, ну и землянки личного состава. Также, значит, находится, значит, летняя школа. Она же являлась в летнее время и столовой для бойцов партизанского отряда. Наведать адноўленую вёску можна будзе пасля 9 мая. Папарыцца ў партызанскай лазні, пакаштаваць на чыстым паветры кашу ў салдацкай сталовай, заявак на такі адпачынак ужо сёння хоць адбаўляй. Засталіся толькі апошнія прыгатаванні, узнавіць атмасферу ваеннага быту. Ілона Красуцкая, Рыгор Крыштафовіч, Першы канал.